Наш дядька, милы наш Антоні, дзіцячым часта быў палоне. Вось так гуртом яго абсядуць і час работы яго крадуць. Насі катла, кажы ім казкі, ідзі на поплаў з імі ў краскі. Давай адказы на пытанні, тлумач ім усё дазванні. Адкуль, з чаго дзешко бярэцца, вось гэта, тое як завецца. І чаму так, чаму не гэтак, прыхілен дзядзька быў да дзетак. Яшчэ заметьце, што з малымі ён размаўляў як са старымі, і з імі радзіўся, спрачаўся, як роўны з роўнымі трымаўся. О, дядька способаў меў многа даняць праціўніка малога, пайсці ў грыбы ці ў тую ж рыбу, або паехаць у сялібу ці ў млын малоць на хлеб спажынку. Усё гэта квапіла хлапчынку, цягнула крэпенька, бывала, як рукою злосць знімала. І дядька майстар быў на штукі, і быў механік на ўсе рукі, і дудку скруціць вам, і стрэлку, і нарысуе нават елку. Такую выштукаю цацку, а ў свежань пойдзе купіць пляцку, дык і не дзіва, што любілі, што на руках яго насілі. Тут каля дядькі чарадою, як чэрві дзеці мітусяцца, а дядька моўчкі стаў збірацца, дастаў сякерку і свярдзёлак, пад паху сунуў ён на полак, на латакі і на падстаўкі, ды вынуў 2 гаршкі з паплаўкі. Ну, хто са мною ідзе? Пытае, я, крычыць малая ў канцы дзяўчынка Міхаліна. Ідуць у лес крычаць, гукаюць, як вучні вырваўшыся з школы, і ўсе давольны і вясёлы, а дядька ўперадзе тралюе і галаву ўгару скідае, бярозу добрую шукае. З салодкім сокам, баравую, дзе полам кропелькі сачылись, знайшлі бярэзіну, спынілись. Залысіў дядька дрэва злёгку, зрабіў заруб, латак выправіў, а пад латак гаршчок паставіў, і соку кропелькі як слёзы, як град пасыпались з бярозы. Быў смешны дядька той часінай, з пустой лыжкаю, з тычынай, якую трэскі ён варочаў. Ну, дядька, як на смак, прызнайся. Паскудства, брат, і не пытайся.